Карта, компас, арыентаванне на мясцовасці і выдатная фізічная форма. Усё, што патрэбна для гэтага віду спорта. Яму пакорныя ўсе ўзросты, а таму на старце ўдзельнікі ад 12 до 80 гадоў. Усяго ў спаборніцтвах прынялі ўдзел каля 700 арыенціроўшчыкаў з Беларусі і России. Данный старт еще зародился где-то примерно в начале 60-х годов и являлся после зимы первым стартом, где наш город Брест славится тем, что раньше всех в этом регионе сходит снег. Сюда очень много приезжало людей, но потом был период, скажем так, немножко лет 10 была смена поколений, он не проводился. И вот уже на протяжении 18 лет я, как главный судья, являюсь возродителем, скажем, этого мероприятия. На старте спортсмен атрымлівае карту мясцовасці з абазначанымі кантрольнымі кропкамі, дзе знаходзяцца пікеты. Самы час асвяжыць веды тапаграфіі. Дыстанцыя залежыць ад узроставай катэгорыі удзельнікаў. Яна розная для пачаткоўцаў і для прафесіяналаў. Але кожны змагаецца за дадатковы бал. Акрамя прапаганды здаровага ладу жыцця, спаборніцтвы маюць і яшчэ одну не менш важную задачу – выхаванне моладзі. Это очень интересное мероприятие, потому что оно действительно объединяет молодежь. А молодежь, именно сегодняшний наш Брестский подснежник, более 600 участников. Это интерес, это патриотизм, это воспитание сегодняшней современной молодежи. Спартыўныя арыенціроўшчыкі будуць змагацца за званне лепшага на працягу 3 дзён. Тацяна Ігнатавец, Анастасія Кудзіч, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брест».